Дэвід Ллойд Джордж, які быў веруючы хрысціянін і належаў да кола так званых хрысціянскіх сіяністаў, якія меркавалі, што спрыянне пасяленню яўрэяў у Палесціне паскорыць прыход месіі. Група на чале з мэрам Іерусаліма працягнула пошукі, і гэтая група трапіла на 2 сержантаў-разведчыкаў, якія таксама не сталі прымаць ключ ад горада. Яны сфотаграфаваліся і прапанавалі чакацца генерала. Гэта была так званая белая кніга 1939 года. Тады брытанцы абяцалі на працягу 10 гадоў стварыць незалежную дзяржаву ў Палесціне і абмяжоўвалі яўрэйскую эміграцыю па патрабаванню арабскіх лідараў, што было вынікам паўстання 1936-39 гадоў. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць у нашым чарговым выпуску. Гэты выпуск створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркета 21 век бай, і ў сярэдзіне выпуска вас чакае спецыяльная рубрыка, дзе я раскажу розныя цікавосткі з паўсядзённай побытавай гісторыі Беларусі і не толькі. Таму, калі ласка, дачакайцеся, не перамотвайцеся, будзе цікава. Таксама я вас заклікаю падпісвацца на соцсеткі падкасту. Апошнім часам мы з гасцямі падкасту практыкуем рабіць асобны пост з розным ілюстратыўным матэрыялам, рознымі фотаздымкамі альбо іншымі цікавосткамі, якія ілюструюць тэму падкасту. Таму таксама заходзьце ў апісанні, там ёсць спасылкі на Instagram, Facebook, Telegram, па вашаму густу абірайце. А сёння у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук, дацэнт даследчык гісторыі Ізраіля Дзмітрый Шавелёў. Мы ўжо сустракаліся з Дзмітрыем у межах 31 выпуску падкасту, дзе гаварылі пра даследаванні святой землі Палесціны ў расійскай імперыі, і у прыватнасці мы гаварылі пра дзейнасць беларускіх аддзелаў імператарскага праваслаўнага палестынскага таварыства. Калі ласка, заходзьце ў апісанні, таксама будзе спасылка на гэты выпуск. А сёння мы будзем гаварыць пра такую тэму, вечную, напэўна, і вельмі складаную, у якой я асабіста спрабавала мэтанакіравана некалькі разоў разабрацца, але так і не магу сказаць, што разабралася. Мы будзем гаварыць пра не больш не менш гісторыю араба-ізраільскага канфлікту. Добрый дзень, Дзмітрый. Добрый дзень, Ганна. Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Дзякую вам за запрашэнне і рады быць у вашай даволі утульнай студыі, абноўленай утульнай студыі. Да, дзякую цім студыё за аднаўленне інтэр'еру. Сапраўды тут вельмі утульна. На жаль, тэма араба-ізраільскага канфлікту дагэтуль актуальная, і вось бліжні ўсход, ён дагэтуль з'яўляецца такой гарачай кропкай на планеце. Да? Як так атрымалася? Да? Ўсё ж нармальна было 100 год таму, там больш, чым 100 год таму, 150 год таму. З чаго пачынаецца вось гэты канфлікт? Ці ёсць нейкая кропка, з чаго гэта пачынаецца? Гэта даволі цікавае пытанне. Тэма сапраўды вечная. Мне падаецца, што на наш час хопіць. І таму гэта даволі цікава даследаваць. Бо пытанне вечнае, і пытанне будзе існаваць і пасля нас. Мы сёння не берем мэту увесь араба-ізраільскі канфлікт разабраць, да? А, скажем так, пачатак. Да? Давайте абазначым, можа быць, храналагічныя рамкі. Дакладнага адказу на тое пытанне, калі пачаўся гэты канфлікт, няма дакладнага адказу, бо ў гістарыяграфіі спрэчкі пра гэта ідуць і зараз. Увогуле, усе меркаванні можна падзяліць на 3 такіх значных вялікіх плыні, вялікіх накірункі. Частка даследчыкаў лічыць, што канфлікт паміж яўрэямі і арабамі пачаўся на збегу 19-20 стагоддзяў, калі ў Палесціне з'явіліся першыя сіянісцкія пасяленцы. Другая частка мяркуе, што нейкай такой зваротнай кропкай зрабілася дэкларацыя Бальфура 1917 года, і адтуль выходзіць палесцінскі канфлікт. Нарэшце, трэцяя група даследчыкаў адносіць пачатак араба-ізраільскага канфлікту да 1948 года, гэта значыць да ўтварэння дзяржавы Ізраіль.
Увогуле няма нават дакладнасці ў тым, калі адбыліся першыя сутыкненні паміж яўрэйскай і арабскай абшынамі ў Палесціне. Хтосьці з аўтараў кажа, што ў 1886 годзе адбыліся першыя сутыкненні, гэта было ў Петах-Цікве, тады маладым яўрэйскім пасяленні, заснаваным румынскімі яўрэямі напрыканцы 70-х гадоў 19 стагоддзя. Хтосьці лічыць, што першыя ўзброеныя сутыкненні адбыліся ў 1897 годзе. Увогуле, крыніцы кажуць пра 13 яўрэйскіх пасяленняў, якія з 1886 па 1914 год былі так ці інакш атакаваны арабскімі жыхарамі Палесціны. Гэта не былі нейкія палітычна ангажаваныя канфлікты, спрэчкі. Гэта была па большай частцы канфлікты і спрэчкі на бытавой глебе. Вакол калодзежаў, вакол кавалкаў поля, кавалкаў зямлі, нават неапрацаванай зямлі, непрыдатнай для вырошчвання чаго-небудзь. А палітычны актывізм арабаў у Палесціне пачынаецца ўжо у пачатку 20-го стагоддзя. І тут таксама было некалькі хваляў, некалькі такіх значных кропак развіцця вось гэтага руху, палітычна ангажаванага руху арабаў. Гэта і 1908 год, младатурэцкая рэвалюцыя, пра якую ўсе гісторыкі ведаюць, і якая дала штуршок развіццю палітычных і нацыянальных рухаў па ўсёй тэрыторыі Асманскай імперыі. І 1920-е гады, калі Палесціна апынулася пад брытанскім мандатам і калі англічане прадаставілі магчымасць развівацца нацыянальным памкненнем арабаў у Палесціне і дапамагалі ствараць першыя арабскія палітычныя інстытуты ў Палесціне, напрыклад, Вярхоўны мусульманскі савет у 1921 годзе, запрацаваў ён толькі ў 1923 годзе, ці мусульмана-хрысціянская асацыяцыя, створаная ў 1918 годзе. Трэба сказаць, што гэтыя тры меркаванні наконт пачатку араба-сіянісцкага канфлікту, яны нейкія такія схематычныя, хутчэй яны спрабуюць прадставіць праблему ў выглядзе нейкай такой трафарэта, выглядзе схемы. З навуковага пункту гледжання гэта добра, гэтак мовіць, жыццёвага не зусім адлюстроўвае рэчаіснасць. Я прытрымліваюся першага пункту гледжання з некаторым дадаткам. Гэта значыць, канфлікт паміж яўрэямі і арабамі пачынаецца у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў, калі ў Палесціне сутыкаюцца два нацыянальных руху: яўрэйскі нацыянальны рух у выглядзе сіянізму і арабскі нацыянальны рух, што афармляецца маладымі еўрапеізаванымі арабскімі інтэлектуаламі прыкладна ў гэты жа час у пачатку 20-го стагоддзя. А можна ў дзвюх словах абазначыць, што такое сіянізм, што гэта за такі рух, каб мы разумелі яго мэты нейкія асноўныя? Сіянізм – гэта такое адно з формаў, адзін з варыянтаў яўрэйскага нацыянальнага руху, разам з іншымі формамі. Напрыклад, быў аўтанамізм, былі іншыя палітычныя рухі ўжо ў складзе тых дзяржаваў, у якіх яўрэі жылі, і быў сіянізм, які ставіў на мэту пасяленне яўрэяў у Палесціне і адраджэнне там яўрэйскага нацыянальнага прытулку. І з сіянізмам, як з палітычным рухам, з палітычным жыццём мы сустракаемся менавіта ў канцы 19 стагоддзя са стварэннем сіянісцкай арганізацыі. Заснавальнікам палітычнага сіянізму лічыцца Теодор Герцль, аўстрыйскі яўрэйскі журналіст, які напісаў свой вядомы палітычны памфлет, які называўся «Яўрэйская дзяржава». Ага, то бок, скажем так, у канцы 19 стагоддзя яўрэйскага насельніцтва ў Палесціне было мінімальна, яно нейкае было, наколькі я ведаю, але там вельмі-вельмі мала. Так, было вельмі мала. Яўрэі увогуле
пражывалі у 4, калі я не памыляюся зараз, гарадах. Ага, так. І сіяністы, яны выступалі за тое, каб яўрэі з Еўропы, з іншых краін перасяляліся ў Палесціну, каб іх там было больш. І так і не. Справа ў тым, што калі мы кажам пра палітычны сіянізм, быў адной з формаў сіянісцкага руху. Был яшчэ шэраг такіх формаў палітычнага дзеяння, палітычнага актывізму, напрыклад, палестінізм, калі палітычныя лідары вось гэтага накірунку проста заклікалі пасяляцца ў Палесціне, заклікалі да стварэння там нейкіх пасяленняў, і гэта таксама працавала. Быў сіянізм духоўны, які сцвярджаў, што лепш за ўсё лічыць Эрец Ісраэль, гэта значыць Палесціну, нейкім такім духоўным цэнтрам яўрэйскага народу, і можна пакуль неяк ужо актыўна надта не сяліцца. То бок так, гэта ў нашым сэрцікі, да? Але селіцца там не абавязкова. Не абавязкова, але і трэба развіваць культуру, развіваць вот гэтае пасяленне ў Палесціны як нейкі духоўны цэнтр. Так, добра. Такім чынам, сіянізм – гэта такі нацыянальны рух, адзін з вялікай колькасці нацыянальных рухаў, які сутыкаецца ў Палесціне з іншым нацыянальным рухам, арабскім. З арабскім нацыянальным рухам. Вось у якой форме гэта пытанне. І тут, вяртаючыся да сіянізму, трэба сказаць, што ў 1897 годзе ствараецца сіянісцкая арганізацыя, якая выдае такую базальскую праграму, якая стала вось палітычнай мэтай сіянізму на бліжэйшыя гады. І вось у базальскай праграме было зафіксавана, што мэтай сіянізму з'яўляецца стварэнне нацыянальнага прытулку для яўрэйскага народа ў Палесціне. І здесь мы можам казаць вось пра дэкларацыю Бальфура як нейкі такі, зваротную кропку ў развіцці яўрэйскага нацыянальнага руху і ў развіцці сіянізму ў прыватнасці. Давайте пагаворым пра дэкларацыю Бальфура, што гэта за дакумент і што ён абвяшчаў. І прычым тут увогуле англічане. Чаму дэкларацыя нейкага англічаніна, не нейкага, мы зараз пагаворым, што за ён, стала зваротнай кропкай у нацыянальным яўрэйскім руху? Дэкларацыя Бальфура дакумент цікавы, і спрэчкі пра яго і вядуцца спрэчкі пра яго, як вы правільна заўважылі, не сціхаюць дагэтуль. З аднаго боку, дэкларацыю Бальфура можна лічыць і ў сучасным Ізраілі многія даследчыкі, многія нават палітыкі так і лічуць пачаткам яўрэйскай дзяржавы, пачаткам дзяржавы Ізраіль. З другого боку, палесцінцы упэўненыя ў тым, што дэкларацыя Бальфура стала пачаткам усіх іх праблем, бо прыйшлі каланізатары ў выглядзе англічан і яўрэяў, і гэтыя каланізатары, сіяністы і англічане пачалі адбіраць у палесцінцаў зямлю. Зараз я на самой справе спрабую пераказаць сучасны палестынскі гістарычны наратыў. Былі нават не вельмі зразумелыя спробы палестінскай нацыянальнай адміністрацыі, палестінскіх уладаў падаць скаргу ў адзін з міжнародных судоў на дэкларацыю Бальфура. Дэкларацыя Бальфура, як любы міжнародны і палітычны дакумент кампрамісны, які быў складзены ў перыяд Першай сусветнай вайны ў пэўных палітычных умовах. Нагадаю крыху, як гэта ўсё выглядала. На той момант, на 1917 год, брытанская палітычная эліта даўно спачувала сіянісцкаму руху і мела кантакты з сіянісцкай арганізацыяй. Гэтыя кантакты пачаліся ў 1902 годзе. Сіянісцкая арганізацыя тады вела перамовы з вядучымі краінамі свету, у тым ліку і з Асманскай імперыяй, у пошуках міжнародна прызнанага прытулку для яўрэйскага народу. Гэта амаль цытата з бальфурскай праграмы. І гэта былі палітычныя мэты сіянізму на той момант. Брытанія была адной з тых дзяржаў, што мела кантакты з сіянісцкай арганізацыяй, не закранаючы сувязі з іншымі краінамі. У 1903 годзе брытанцы прапануюць праект пасялення яўрэяў ва ўсходняй Афрыцы,
гэта вядомы гісторыкам угандійскі праект. Праект гэты абмяркоўваецца, у тым ліку на сіянісцкім кангрэсе, у тым ліку ў сумных абставінах цішынёўскага пагрому, у выніку чаго ўзнікае раскол сіянісцкага руху. Але абмеркаванні сіяністамі ўсходнеафрыканскага праекту з брытанскімі палітыкамі дазволілі, гэтак мовіць, назапашыць досвед кантактаў, як бы зараз сказалі, досвед камунікацыі. У пачатку Першай сусветнай вайны у выніку папярэдняй камунікацыі брытанская палітычная эліта мела як староннікаў сіяністаў, так і іх праціўнікаў. Сярод староннікаў былі, напрыклад, Герберт Сэмюэль, будучы першы вярхоўны камісар Палесціны, Марк Сайкс, таксама даволі вядомая асоба ў блізкаўсходняй палітыцы Великабрытаніі, ці Дэвід Ллойд Джордж. А сярод апанентаў сіянізму і у першую чаргу таго кола брытанскіх палітыкаў, якія выказваліся за сіянізм, былі Эдвін Сэмюэль Монтэдю, які з 1917 года быў дзяржсакратаром па справах Індыі, ці Джордж Натаніэль Керзан, будучы міністр замежных спраў Великабрытаніі. Усе, магчыма, яго памятаюць па ноце Керзана савецкім уладам. Гэтыя людзі у выніку ўнутрыпалітычнага крызісу, што быў часткова выкліканы ваеннымі дзеяннямі, аб'ядноўваюцца ў новы кабінет міністраў у снежні 1916 года. Кабінет гэты ўзначальвае Дэвід Ллойд Джордж, які быў веруючы хрысціянін і належаў да кола так званых хрысціянскіх сіяністаў, якія меркавалі, што спрыянне пасяленню яўрэяў у Палесціне паскорыць прыход месіі і дасць магчымасць, як бы гэта сказаць, пабудаваць царства Божае на зямлі. Запомнім гэтую прычыну, якая была, безумоўна, не адзінай. Вельмі важная прычына. Калі ў 1916 годзе брытанцы кантактавалі з саюзнікамі па Антанце, у першую чаргу гэта Францыя і Расія, то дамоўленасці былі такія. Палесціна, у якой прысутнічалі інтарэсы ўсіх вялікіх дзяржаў, у першую чаргу рэлігійныя інтарэсы. Пасля вайны Палесціна павінна была бы застацца пад міжнародным кантролем. Там будуць гарантаваны рэлігійныя інтарэсы ўсіх краін і канфесій, а таксама будзе дазволена свабоднае стварэнне яўрэйскіх пасяленняў. Гэта умовы вядомай дамовы Сайкса-Піко 1916 года. З цягам часу сітуацыя на фронце мянялася, і паціху брытанскія войскі сталі наносіць паражэнне Асманскай імперыі. Новы брытанскі кабінет такім чынам вырашыў перагледзець дамоўленасці са сваімі саюзнікамі, і гэта была другая прычына заяўлення дэкларацыі Бальфура. З цягам часу ў брытанскіх палітычных колах спела меркаванне, што яўрэі маюць уплыў на палітычную эліту Злучаных Штатаў Амерыкі і Расіі. Асабліва пасля лютаўскай рэвалюцыі ў Расіі, пасля таго, як на баку Антанты у вайну уступілі Злучаныя Штаты, гэта красавік 1917 года, а пазіцыі Расіі па вайне і ўвогуле баявыя дзеянні рускай арміі на фронце сталі ўсё больш незразумелымі, гэта дзесьці ўвосень 1917 года, у Лондане пачалі думаць, як васпрыяць таму, каб рускі фронт зусім не пасыпаўся. Гэта было, памылковая упэўненасць, што яўрэі могуць гэтаму паспрыяць. Але ж, такое меркаванне існавала ў вядучых палітычных колах Великабрытаніі. Частка палітычных колаў Брытаніі былі упэўнены, што сіянісцкія спадзяванні неяк паўплываюць на палітычныя колы ў Петраградзе. І гэта была тая самая трэцяя прычына. Такім чынам, сукупнасць трох асноўных прычын рэлігійных спадзяванняў, палітычных пажаданняў перагледзець дамовы з саюзнікамі і памылковая упэўненасць ва ўплыве сіяністаў на палітычныя колы краін-саюзніц прывялі да паспяховых перамоў дэлегацыі сіянісцкай арганізацыі з прадстаўнікамі брытанскага кабінета міністраў. Кантакты пачаліся ўжо ў
у студзені 1917 года у выніку з'явіўся праект ліста, які і падпісаў у лістападзе 1917 года Артур Джеймс Бальфур, тагачасны міністр замежных спраў Великабрытаніі. У дэкларацыі сказана, што ўрад Великабрытаніі, цытата, спрыяльна ставіцца да стварэння ў Палесціне нацыянальнага прытулку для яўрэйскага народу, канец цытаты, і што нейкія дзеянні пры гэтым не павінны парушаць грамадскія і рэлігійныя правы існуючых неяўрэйскіх абшчын у Палесціны ці правы і палітычны статус яўрэяў у іншых краінах свету, калі я правільна узнавіў гэтую цытату. І, дарэчы, дэкларацыя Бальфура сталася толькі аднім эпізодам з шэрагу аналагічных дакументаў. Такія ж дэкларацыі, што ўхвалялі стварэнні у Палесціне яўрэйскага нацыянальнага прытулку, выдалі Францыя, Германія, часовы ўрад Расіі і гэтак далей. Гэта, калі апісваць дэкларацыю Бальфура і абставіны, што спрыялі, што яе суправаджалі, калі казаць пра гэта коротка. Увогуле ж па дэкларацыі можна гаварыць доўга, бо пра гэта некалькі строк, што, гэтак мовіць, патрэслі свет, напісана шмат кніг. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім з онлайн-гіпермаркетам 21 век бай. Сёння мы пагаворым пра гісторыю аднаго фотаздымку. Мы ў гэтым выпуску гаварылі пра сіянісцкі рух, і адным з такіх вялікіх цэнтраў сіянісцкага руху была ў тым ліку расійская імперыя. І ў 1902 годзе ў Мінску праходзіла ўсерасійская сіянісцкая канферэнцыя. Гэта быў першы і апошні легальны сіянісцкі з'езд у расійскай імперыі. Да гэтага ў 1898 годзе была ў Варшаве канферэнцыя сіянісцкая, але яна была нелегальная. А вось гэта была, скажем так, легальная. І для нас цікава, што ад гэтай канферэнцыі застаўся фотаздымак. Прычым не проста фотаздымак, а фотаздымак з усімі дэлегатамі з'езду. А іх было не больш, не менш 600 чалавек. Магчыма, больш, магчыма, менш. Тут складана палічыць. Дэлегаты былі прадстаўнікамі розных рэгіёнаў імперыі. І трэба сказаць, што ў гэты час, у 1902 годзе, гэта быў уже такі вельмі магутны і аформлены рух. І ў тым ліку ён быў значнай часткай сусветнага сіянізму. Сам фотаздымак будзе ў соцсетках падкасту, калі ласка, заходзьце, глядзіце. Але цікава сама гісторыя гэтага фотаздымку. Удалося усталяваць аўтара яго, фотографам, зрабіў гэты фотаздымак кіраўнік атрада трубнікаў мінскага вольнага пажарнага таварыства Міранскі Грыгорый. Ён, акрамя таго, што быў кіраўніком пажарнай брыгады, фактычна, атрада трубнікаў, ён актыўна захапляўся фотаздымкамі, у яго нават была свая майстэрня. І цікава, што ён працаваў у розных жанрах, але ён быў адным з немногіх людзей у Мінску, якія займаліся менавіта рэпартажнымі фотаздымкамі. А ў чым асаблівасць рэпартажнага фотаздымку, што трэба было хутка зарыентавацца ў прасторы, усталяваць абсталяванне, знайсці добры свет, і ўрэшце рэшт пасадзіць перад фотоапаратам 600 чалавек. Гэта непростая праца. Паседжанне з'езду пачалося раніцай 27 жніўня ў 10 гадзін 30 хвілін, але праз некаторы час паседжанне спынілі і ўсе выйшлі на вуліцу фатаграфавацца. Усталявана і месца, дзе праходзіў з'езд. Гэта была зала святкавання ў Парыж у сучасным ракаўскім прадмесці. І цікава, што, нягледзячы на то, што будынак быў даволі вялікі і зала была даволі вялікая, праходжанне сіянісцкага з'езду было ўспрынята яўрэйскім насельніцтвам Мінску як свята, што ўсе імкнуліся туды залезці. І нават былі вымушаны на вокнах гэтай залі пасадзіць па 2 крэпкіх хлопца, якія б не пускалі тых, хто імкнецца праз вокны залезці ў гэтую залю. Нягледзячы на тое, што я вось у пачатку сказала, што гэтая канферэнцыя была легальная, гэта не зусім так. Яна не была ні дазволена, ні забаронена. У архівах захаваўся адказ на запрос мінскага губернатара наконт правядзення гэтага з'езду, таму што было вядома, што 600 чалавек прыязджае ў Мінск. І гэты адказ літаральна гучаў так. Господин министр внутренних дел, не признавая соответственным официально разрешить съезд евреев-сионистов в Минске,
Нашел, однако, возможным допустить таковой и отнестись к нему с терпимостью до тех пор, пока обсуждаемые на съезде вопросы не выйдут из строго определенных рамок задач так называемого сионизма. То бок мы дозволяць не будем и забараняць не будем, але калі нешта пойдзе не так, то ўсіх разгонім. Такім чынам, вось гэты фотаздымак адлюстраваў, замацаваў вельмі важную падзею як у гісторыі яўрэйскага народу, так і ў гісторыі Беларусі ў тым ліку. І сёння зрабіць фотаздымак на 600 чалавек – гэта складаная справа, непростая задача. Смартфонам тут, напэўна, не абыдзешся. Калі вы захапляеце фотаздымкамі, альбо калі вы прафесіянал у гэтым, заходзьце, калі ласка, у каталог онлайн-гіпермаркету 21 век. Там ёсць, і, уласна кажучы, фотоапараты, там ёсць і розныя перыферыі, і рознае абсталяванне для гэтага. І на ўсе тавары, акрамя так акцыйных, дзейнічае прамакод «Дзягель» на знижку 7%. Калі ласка, усе спасылкі, усе падрабязнасці будуць у апісанні. Такім чынам, на 917 год брытанцы у нас, так, адобрылі ідэю нацыянальнага прытулку яўрэяў у Палесціне менавіта. Але чаму менавіта рашэнне брытанцаў стала вырашальным такім і важным, хаця вось дэкларацыі былі і ў іншых краінах? Чаму менавіта іх палітычная воля так паўплывала на яўрэйскі нацыянальны рух? Тут мае сэнс распавесці пра вынікі сусветнай вайны і пра тое, у якім стане апынулася Палесціна ў 1918 годзе. Такім чынам, у 1918 годзе брытанцы акупавалі Палесціну. Да таго моманту ўжо была дэкларацыя Бальфура і, дарэчы, Іерусалім здалі без бою. Нават ёсць гісторыя, як асманскія ўлады здавалі Іерусалім. Гісторыя даволі цікавая. Спробаў здаць горад было 5. 8 снежня 1917 года брытанскія войскі падышлі да Іерусаліма і там спыніліся. У Іерусаліме чакалі бітвы за горад, але туркі і саюзныя часткі немцаў і аўстрыйцаў, якія стаялі лагерам, яны пачалі горад пакідаць. 9 снежня у гатэлі амерыканскай калоніі а 4 гадзіны раніцы з'явіўся губернатар Іерусаліма Хусейн аль-Хусейні і паведаміў, што ён мае намер здаць горад англічанам. Губернатар узяў з сабой фотографа, дарэчы, фотографа, каб гэтую справу потым было магчымасць гэта ўсё паказаць. Па дарозе у італьянскай лекарні аль-Хусейні ўзяў белую прасціну і зрабіў з яе белы сцяг. Пасля невялікая група адправілася на пошукі англічан. О 5 гадзіне ўранку, недалёка ад Іерусаліма, аль-Хусейні трапіў на 2 салдат, якія ўначы выйшлі на пошукі вады і заблудзіліся. Аль-Хусейні не разбіраўся у званнях англічан і паспрабаваў здаць горад гэтым 2 салдатам. Салдаты вырашылі не браць на сябе такую місію і паслалі яго да свайго камандавання. Група на чале з мэрам Іерусаліма працягнула пошукі, і гэтая група трапіла на 2 сержантаў-разведчыкаў, якія таксама не сталі прымаць ключ ад горада. Яны сфотаграфаваліся і прапанавалі чакацца генерала. Наступнымі аль-Хусейні сустрэў 2 афіцэраў-артылерыстаў. Гэта было ля вёскі Ліфта. Ліфта зараз адна з акраінаў Іерусаліма. Тыя разведчыкі таксама прапанавалі пачакаць камандзіраў і далажылі ўсё свайму камандаванню па тэлефоне. Наступным група аль-Хусейні сустрэла палкоўніка Бейлі, які камандаваў артылерыйскай брыгадай. Бейлі паслаў да свайго начальства пасыльнага, а сам паскакаў далей, бо асманскія войскі сходзілі з горада. Наступным, уже 5-м па ліку разам, аль-Хусейні сустрэў генерала Вестана, які прыняў ліст аб здачы горада ад турэцкага камандавання, які быў да таго пры аль-Хусейні. Але ж генерал Вестан быў прастужаны і спытаўся пра кубак гарачай гарбаты. Уся група па наводцы фотографа рушыла ў яўрэйскую бальніцу Шаарэй Цэдэк. Аль-Хусейні ў пошуках брытанцаў, як кажуць, застудзіўся
і памёр у хуткім часе ад запалення лёгкіх. Афіцыйнай здачай горада ўсё ж такі лічыцца 9 снежня, калі на прыступках вежы Давіда ў старым горадзе была зачытана заява ад імя генерала Аленбі, камандуючага брытанскімі войскамі. Вельмі настойліва пытаўся здаць, а ў выніку афіцыйныя здалі іншыя. Так нічога і не атрымалася. Яшчэ і памёр. Такова Салявей. Дык вось наконт мандата. Пасля вайны мірнае ўрэгуляванне было аддадзена на разгляд мірнай канферэнцыі ў Парыжы. Там таксама былі вельмі цікавыя абставіны перамоваў, і пра гэта можна казаць асобна і даволі працягла. Таму мы гэта неяк прапусцім. Вызначым толькі два важных моманты. У гэты перыяд вядуцца шмат спрэчак пра тое, дзе знаходзіцца Палесціна і дзе знаходзяцца яе межы. У той жа час Вялікабрытанія апынулася у перыяд парыжскай мірнай канферэнцыі ў даволі складаных абставінах. Яна абяцала ў 1917 годзе, што будзе спрыяць стварэнню яўрэйскага нацыянальнага прытулку. У 1916 годзе з Лондану абяцалі свайму саюзніку шарыфу Меккі Хусейну, што пасля вайны англічане будуць спрыяць стварэнню незалежнай арабскай дзяржавы на Блізкім Усходзе. Гэтыя абяцанні пры дэталёвым разгладзе адзін аднаму не супярэчалі, але ж саветнікі брытанскай дэлегацыі, якая вяла перамовы ў Парыжы, пераконвалі сваіх шэфаў, што супярэчнасці былі, і рыхтавалі дакументы, сыходзячы з гэтай ідэі. Да таго ж, тыя, хто мог якімсьці чынам растлумачыць пазіцыю Лондана па гэтых усіх перамовах перыяду 15, 17, 18 гадоў, гэтыя людзі сышлі з палітычнай сцэны. Фельдмаршал Кітчэнер, ваенны міністр, які распачаў перамовы з арабскімі правадырамі, загінуў у 1916 годзе. Крэйсер, на якім Кітчэнер ехаў з афіцыйным візітам у Расію, падарваўся на міне. Сэр Марк Сайкс захварэў на грып і памёр у 1919 годзе ў гатэлі ў Парыжы падчас перамоваў. Міністр замежных спраў Артур Нікалсон, які пачынаў перамовы з Хусейнам па санкцыі Кітчэнера, сышоў у адстаўку разам з кабінетам міністраў у снежні 1916 года. А да ўлады прыйшлі новыя людзі, якія не ведалі пра абставіны пачатку перамоваў з арабскімі правадырамі ў 1915-16 гадах, але бачылі ўжо вынікі перамогі Аленбі ў 1917 годзе. Да таго ж маладыя дыпламаты кшталту Арнольда Джозефа Тойнбі, адзін з тых, хто рыхтаваў дакументы для англійскай дэлегацыі ў Парыжы і прыйшоў у блізкаўсходні дэпартамент брытанскага міністэрства замежных спраў, у часы вайны зусім не ведаў, што адбывалася на Блізкім Усходзе ў 2014 годзе. Так, гэта той самы Тойнбі, які пасціжэнне гісторыі. Знакамітая манаграфія пра цывілізацыйны падыход. Так. Дадавалася яшчэ адна дэталь да ўсяго гэтага. Брытанскія чыноўнікі, што адказвалі за калоніі, не маглі падзяліць Блізкі ўсход, і ведомства не маглі зразумець, хто з якіх ведомств якой вобласцю, якім раёнам кіруе, і хто каму павінен падпарадкоўвацца. Таму ў рэгіёне да канца вайны ішло суперніцтва паміж ведомствамі. Урадам, гэта быў урад ці віцэ-кароль Індыі ў Дэлі, і палітычнае прадстаўніцтва ў Каіры і ваеннае прадстаўніцтва ў Каіры. Улічваючы ўсё гэта і ўсю гэтую апаратную блытаніну, пасля вайны англічане нейкім чынам паспрабавалі нешта змяніць і ўрэгуляваць. Тут на палітычную сцэну прыходзіць Уінстон Чэрчыль, які займае пост міністра па справах калоній і вырашае, што за Блізкі ўсход павінна адказваць толькі адно міністэрства, гэта міністэрства па справах калоній, і больш ніякае ведомства. У 1920 годзе саюзнікі па Антанце дамаўляюцца, што Брытанія атрымае мандат на кіраванне Палесцінай. У
1921 годзе Чэрчыль склікае нараду ў Каіры, дзе збіраюцца ўсе зацікаўленыя ведамствы і таксама прадстаўнікі саюзніка Шарыфа Меккі Хусейна, яго сыны. Канферэнцыя падзяляе тэрыторыю брытанскага мандата на некалькі частак. Адзін сын Хусейна Фейсал стаў каралём Ірака, другі Абдала стаў каралём Іорданіі, а частка тэрыторыі была пакінута пад непасрэднае кіраванне Лондона, якая і зрабілася тэрыторыяй падмандатнай Палесціны. Зараз гэта тэрыторыя Ізраіля і палесцінскія тэрыторыі. Гэта значыць та геаграфічная Палесціна, з якой мы маем справу зараз. Мандат значыў кіраванне тэрыторыяй Палесціны з мэтай стварэння дзяржаўных інстытутаў і паступовага правядзення гэтай тэрыторыі да незалежнасці. Незалежнасць тэрыторый былой Асманскай імперыі ў будучым з'явілася абавязковай мэтай мандата. У чэрвені 1922 года з'яўляецца першая белая кніга. Гэта значыць афіцыйная заява Міністэрства па справах калоній па палітыцы ў Палесціне. І ў ліпені 1922 года Ліга нацый ухваляе мандат на Палесціну. Неад'емнай часткай таго мандата сталася дэкларацыя Бальфура. Мэтамі брытанскай палітыкі былі абвешчаны, па-першае, развіццё яўрэйскага нацыянальнага прытулку, па-другое, забеспячэнне свабоды і бяспекі для ўсіх рэлігійных абшчын і свабоды доступу да святых месцаў усіх канфесій і таксама, па-трэцяе, заснаванне інстытуцый самакіравання. Што цікава, брытанцы спадзяваліся заснаваць агульнаабшчынныя інстытуты, але з гэтым адразу ж не склалася па двух прычынах, падаецца. Абшчыны самі не пажадалі ствараць штосьці агульнае, а пайшлі па шляху аўтанамізацыі. Мусульманскія прадстаўнікі адмовіліся ўваходзіць у сумесныя органы кіравання з яўрэямі і англічанамі. І, па-другое, нягледзячы на бачанне і пажаданне, што меў вярхоўны камісар Палесціны, які павінен быў выконваць палітыку Лондона ва ўрадзе Палесціны, складзеных з брытанскіх чыноўнікаў. Унутры гэтага палесцінскага ўраду адразу ж утварылася две групоўкі. Адна пра сіянісцкіх сімпатый, другая пра арабскіх. І гэтая другая група спрыяла стварэнню ўзгаданых Вярхоўнага мусульманскага савета і арабахрысціянскай асацыяцыі. Безумоўна, гэтыя групы ўнутры ўрада адразу ж пабраслі кліентэлай, шэрагам такіх асоб, груп уплыву, мясцовых лідараў, кланаў, проста уплывовых асобаў. Гэтая кліентэла, гэта нейкая такая адметная частка блізкаўсходняй палітыкі, нават і зараз. Брытанцы спрыялі стварэнню органаў самакіравання, і гэтым таксама скарысталася яўрэйская абшчына Палесціны. Былі створаны протадзяржаўныя інстытуты, якія потым зрабіліся асновай дзяржавы ўжо ў 1948 годзе. У 1920 праводзяцца першыя выбары ў сход дэпутатаў. У гэтым жа годзе створаны ўсеагульны прафсаюз і сілы самааховы. З'яўляецца нацыянальны камітэт Ваадлеўмі, выканаўчы орган улады, і з'яўляюцца ў гэты жа час у 20-30-е гады 20-го стагоддзя палітычныя партыі. Арабы адмовіліся ад стварэння аналагічных інстытутаў, з'яўляюцца толькі палітычныя партыі, якія зноў жа характэрная рыса вось гэтай блізкаўсходняй левантыйскай палітыкі, палітычныя партыі, якія будуюцца на прынцыпах кланавасці, партыі аднаго нейкага клана. Такім чынам, падчас брытанскага мандату у яўрэйскай абшчыны атрымалася стварыць нейкія протаінстытуты, протаармію, протапрафсаюзы, нейкія палітычныя партыі. І гэта адпавядала мэтам, уласна кажучы, сіянісцкага руху, тому што ўсё ж такі ў будучым яны планавалі стварыць дзяржаву. Безумоўна, гэта адпавядала вось гэтым прынцыпам і мэтам сіянісцкага руху. А вось арабскае насельніцтва Палесціны, была ў іх нейкая ідэя дзяржавы асобнай альбо агульнаарабскай, нешта такое?
Тут трэба зноў жа распавесці пра нейкія такія гістарычныя сюжэты. Лідары арабскай абшчыны хутчэй за ўсё разлічвалі не на самастойнасць і на нейкае стварэнне дзяржавы пакуль, на нейкае стварэнне дзяржавы, на агульныя ўлады ў незалежнай дзяржаве. Яны вось гэты час 20-30-е гады 20-го стагоддзя яны разлічвалі на аб'яднанне з іншымі арабскімі дзяржавамі. Нейкі час, напрыклад, існавала ідэя вялікай Сірыі, арабскай дзяржавы, складзенай Сірыі, Лівана, Палесціны. Потым з'явілася ідэя аб'яднання з Трансіарданіяй. Такім чынам атрымоўваецца, што ў палітычным плане арабскія лідары Палесціны заўжды апыняліся на некалькі крокаў ззаду ад яўрэйскай абшчыны. Нягледзячы на ўсе паўстання, гэта 1920 год, 1921, 1929. Першы палітычны орган у арабаў Палесціны быў створаны толькі ў 1936 годзе. Для кіраўніцтва гэта быў орган вышэйшай арабскі камітэт, які быў створаны для кіраўніцтва арабскім паўстаннем, якое у арабскай гістарыяграфіі называецца Вялікае арабскае паўстанне 1936-39 гадоў. Я правильно разумею, што ў прынцыпе брытанскае кіраўніцтва яно як бы садзейнічала сіянізму, так, але і садзейнічала і арабскаму нацыянальнаму руху. Так, то бок там было сярод брытанскага кіраўніцтва два такіх вялікіх накірункі. Так, і брытанскае мандатнае кіраўніцтва яно павінна было сачыць за тым, каб умовы мандата выконваліся. І ва ўмовах мандата значылася, што павінна быць аб'яднаная дзяржава праз пэўны перыяд часу. І аднойчы брытанскае кіраўніцтва змяніла свае мэты. Гэта была так званая белая кніга 1939 года. Тады брытанцы абяцалі на працягу 10 гадоў стварыць незалежную дзяржаву ў Палесціне і абмяжоўвалі яўрэйскую эміграцыю па патрабаванню вось арабскіх лідараў, што было вынікам паўстання 1936-39 гадоў. З іншага боку, яўрэйская абшчына Палесціны ўспрыняла гэта як удар па асноўнай мэце мандата стварэння яўрэйскага нацыянальнага прытулку. Але ж брытанская ўлада, яна павінна была спрыяць усім абшчынам, і гэта было, па-першае, нейкай такой палітыкай, якая была афіцыйнай і якая павінна была здзяйсняцца, што выконвала бы мэты мандата. Па-першае, а па-другое, вось гэтыя два накірункі, две групоўкі палітыкаў унутры брытанскіх, дакладней сказаць, две групоўкі чыноўнікаў унутры палестынскага ўраду, ўрада Палесціны, яны падзяліліся і яны, кожная дапамагала сваім кліентам развівацца, ствараць нейкія інстытуты. Калі гэта нейкім чынам ішло насуперак другой групоўкі чыноўнікаў, то гэта нават было, напэўна, для гэтай групоўкі добра, бо гэта дазваляла перамагчы сваіх супернікаў. То бок такая некаторая канкурэнцыя была. Ну, у прынцыпе, вось гэта ідэя панарабізму, яна была даволі папулярная і пасля другой сусветнай вайны. А вось скажыце-ка, ласка, а ў які момант, ці ёсць такі момант, калі з'явілася ідэя менавіта арабскай дзяржавы ў Палесціне? Як асобнай дзяржавы, не часткі вялікага арабскага свету, а менавіта вось там. Ну, гэта было на самой справе зноў жа нейкае такое стварэнне мандатных уладаў. Упершыню брытанцы звярнуліся да ідэі падзелу Палесціны на некалькі часткаў у 1937 годзе. Гэта было ў выніку вось гэтага паўстання, што мы толькі што ўзгадвалі, паўстання 1936 года. Тады была створана камісія па вывучэнні прычын беспарадкаў 1936 года. Гэта камісія лорда Піля, былога чыноўніка з Міністэрства па справах Індыі.
І гэтая камісія паспрабавала стварыць асобна яўрэйскую і арабскую дзяржаву ў Палесціне, а таксама вылучыць асобна тэрыторыю пад брытанскім кіраваннем з Іерусаліму і Віфлеему і выйсцем да мора ля Тель-Авіву і Яфа. Потым іншая камісія перагледзела некаторыя дэталі першапачатковай прапановы камісіі 1937 года, але ідэя падзела засталася. І потым да падзелу вярталіся ўжо ў 1946-47 годах. Брытанцам уже пасля Другой сусветнай вайны больш не было цікава кіраваць гэтай тэрыторыяй. Яны вырашылі перадаць пытанне аб Палесціне ў створаную пасля Другой сусветнай вайны Арганізацыю Аб'яднаных Нацый. На гэта было некалькі прычын. Па-першае, у брытанцаў змяніўся ўрад, і да ўлады ў 1945 годзе прыйшлі лейбарысты. Новы ўрад адмаўляўся ад калоніі, скарачаючы ў той жа час замежныя фінансавыя расходы за мяжой. Па-другое, Палесціна не была больш цікава з нагоды сыходу брытанцаў з Індыі. Але была яшчэ адна прычына. Па-трэцяе, сітуацыя была вельмі складанай, і две абшчыны настолькі не пераносілі адзін аднаго, што разбірацца ў гэтым для англічан не было ні жадання, ні грошай. І ў 1947 годзе, 15 лістапада, была прынята рэзалюцыя Генеральнай асамблеі ААН 181, якая рэкамендавала стварыць на тэрыторыі Палесціны две дзяржавы, яўрэйскую і арабскую. Прапанавалася ўсталяванне паміж імі цеснага эканамічнага саюза і вылучэнне Іерусаліма ў асобную тэрытарыяльную адзінку пад міжнародным кіраваннем. Яўрэі ў Палесціне віталі гэтае рашэнне, і вось арабскія краіны, а таксама кіраўнікі арабскай абшчыны Палесціны адмовіліся выконваць гэтае рашэнне. Адразу ж на наступны дзень быў абстраляны яўрэйскі аўтобус у Іерусаліме і пачаліся першыя баявыя дзеянні. Гэта вайна, якая пачалася ў 1947 годзе, вядома ў гістарыяграфіі як вайна за незалежнасць. Магчыма, хтосьці з нашых слухачоў ведае яе па кнізе Лявона Юрыса «Сыход», у рускім перакладзе «Ісход». Было вырашана, што брытанцы зусім пакінуць Палесціну ў 1948 годзе, бо заканчваўся тэрмін дзеяння мандата. Пасля эвакуацыі брытанцаў 14 траўня 1948 года Народны савет абвесціў дэкларацыю незалежнасці Ізраіля, так з'явілася яўрэйская дзяржава. Арабская так і не была абвешчана, бо аніводная арабская краіна не прыняла станоўчае рашэнне Генеральнай асамблеі ААН 1947 года. 15 траўня 1948 года Арабская ліга ухваліла рашэнне аб вайсковым уварванні ў Палесціну. Так пачаўся наступны этап вайны Ізраіля за незалежнасць. Але гэта, як гаворыцца, зусім іншая гісторыя. Да. Калі слухачам цікава паслухаць, што было далей, то, калі ласка, пішыце каменты, мы запішам наступную падкаст на гэту тэму, таму што там таксама было вельмі цікава. Дзякуй вялікі за такі цікавы расповед, сапраўды даволі драматычна, увогуле вельмі цікавая гісторыя, як, в прынцыпе, з'яўляецца дзяржавы, да? Ад ідэі да рэалізацыі, і як яны не з'яўляюцца, тому што як бы у арабскай абшчыны таксама былі ўсе шансы адначасова з гэтым зрабіць сваю дзяржаву, і, магчыма, праблем было б менш, але гэта не факт. Гэта недакладна. Гэта іншая ўжо гісторыя. Да, гэта зусім іншая гісторыя. Як гаворыцца, што магло б быць, і гэта гісторыя не разглядае. Да? Дзякуй вялікі за такі цікавы расповед. Дзякуй вам вялікі, і калі слухачам будзе цікава, з вялікай радасцю прыйду да вас зноў. Дзякуй. Да, калі ласка, пішыце свае водгукі, калі будзе дастаткова водгукаў, запішам пра наступную частку гэтай драматычнай гісторыі. У канцы я хацела парэкамендаваць
тэлеграм-канал Дмітрия Шавелёва, які называецца «Левантійская тетрадь». У прыватнасці там ён выкладае розныя цікавосткі з гісторыі Блізкага ўсходу, не толькі з гісторыі Ізраіля, але і Асманскай імперыі, ну, і іншае. І ў тым ліку у сувязі з чарговым абвастрэннем вось гэтага араба-ізраільскага канфлікту ён там выкладае перыядычны звод навінаў раз на 2 тыдні, так? Таму, калі вы хочаце сачыць за тым, што там адбываецца, вельмі рэкамендую. Акрамя таго, я хацела парэкамендаваць вельмі цікавы праект пра яўрэйскую спадчыну Беларусі, яўрэйская старонка ў Інстаграм Беларусі, Майсы Бай называецца. І таксама вельмі рэкамендую падпісацца на Інстаграм, на іншыя соцсеткі музею гісторыі культуры яўрэяў Беларусі і удзельнічаць у мерапрыемствах гэтага музея, таму што таксама вельмі шмат цікавых мерапрыемстваў адбываецца. Усе спасылкі будуць у апісанні. Калі ласка, не праходзьце міма, заходзьце, увогуле заходзьце ў апісанні. Я там стараюся усялякія цікавосткі размяшчаць. Дзякуй вялікі усім падпісчыкам, усім слухачам, усім спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee. Вы вельмі падтрымліваеце гэты праект і мяне асабіста, і галоўную веру ў людзей. Вось, заклікаю вас пісаць каменты, ставіць лайкі, дзеліцца з сябрамі. Гэта ўсё вельмі дапамагае ў распаўсюджванні кантэнту. І да новых сустрэч!